Добрый день, шановное господарство. Сегодня хотел бы я рассказать одну историю про то, як Ленин, Ельцин, ну, можно сказать, пасля Ленина еще трошечки Сталин, але там были своеасаблівыя вельмі сталінскія захады на гэты конт. Дык вось як Ленин, Ельцин и Путин 100 гадоў уже уводят за нос беларускую апозіцыю. Уявіце сабе, што вось, напрыклад, цяпер хутка праз месяц, два, праз год знікае Путин. Ну, некуды знікае, неважна куды. Разам з самымі сваімі агрэсіўнымі набліжанымі асобамі знікае. І цяпер рускім трэба неяк мірыцца з захадам. І з Украінай. Ну і, магчыма, і з іншымі краінамі былога СССР. І вось новае кіраўніцтва Расіі запрашае эмігрантаў з апазіцыі, паўехаўшую апазіцыю. Вяртайцеся, маўляў, будзем разам адраджаць Расію. Как это? Будзем будаваць новую Расію будучыні, прыгожую Расію будучыні. Але ставіць умову перад ім, што трэба прызнаць тэрытарыяльныя здабыткі, зробленыя Пуціным. І вось у мяне паўстае пытанне да ўсіх да вас. Як думаеце, колькі апазіцыянераў адмовяцца ад такой прапановы? На маю думку, адказваю, што ніводны не адмовіцца. Ні адзін. І вось усім неразумным, а часамі дэбільным беларускім рэвалюцыянерам, неафітам, якія прыйшлі ў палітыку ў 20-м годзе. І прыйшлі яны туды паволі і паводле маніпуляцый пуцінскіх падбухторшчыкаў, хочу нагадаць Леніна. Таксама рускага імперскага апазіцыянера, як і цяперашнія, паўехаўшыя. Ленін тады, каб прыцягнуць на свой бок нацыянальны супраціў рускаму царызму, паабяцаў свабоду нярускім народам. Ну і прыцягнуў свае шэрагі найперш жыдоў, грузінаў, палякаў, латышоў, таксама завербаваў шмат кітайцаў, ды і шмат яшчэ якіх іншых народаў. Бярыце столькі суверэнітэта, колькі здолееце панесці, як казаў потым іншы рэвалюцыянер Барыс Ельцин. А потым і Ленін захапіў тых, хто насамрэч паспеў аддзяліцца ад імперыі, але не даў рады супрацівіцца ваеннай агрэсіі бальшавікоў, которые адраджалі імперыю пад выглядам сусветнай рэвалюцыі. Паслядоўнікі Ельцына такім чынам паўтарылі гэты падман літаральна на нашых вачах. Ельцин наўпрост как кальку скарыстаў ленінскі падман. І што, мо за народы былой рускай імперыі вступіўся захад? Не на хвіліначку, наадварот. Захад дэманстратыўна вярнуў гэтыя народы пад руку Масквы, вярнуў іх Ельцыну і Пуціну. Тое самае чакае і сучасны беларускі рух, і украінскі. Калі ён пападзе ў залежнасць ад разнастайных навальніцтваў, хуткоўцаў, яшанцаў з кацамі і гэтак далей. Зрэшты, украінскі рух ужо у даволі значнай ступені падпаў пад іх уплыў. Канешне, гэтыя балбатуны да ўлады ў Расіі не прыйдуць ніколі. Не прыйдуць да ўлады, яны гэта нават і на гэта не трэба разлічваць. Але накінуць свой павадок на шыю беларусам дакладна здолеюць і пацягнуць за гэты павадок іх у той жа бок, куды іх цягне цяпер пуцінскі рэжым. А калі быць сумленнымі, то яны ўжо накінулі той павадок і даўно цягнуць яго туды, куды мы сказалі, і падзеі 20-го года гэта пацвердзілі вельмі яскрава. Трымайцеся ад іх падалей, карацей. У вас няма розуму, апазіцыянеры, каб гуляць з рускімі так, як гэта робіць Лукашенко. Але і ён сваю гульню у шматвектарнасць так званую даўно праваліў. А пра вас аказаць смешна. Што, калі не пагаджаецеся, не згодныя, то напішыце, калі ласка, у каментарах сваю думку. Дзякуй.